Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні эфірны дзень са студыі Еўрарадыё. І чарговы госці гэтым разам у студыі Еўрарадыё мы радыя вітаць адказнага за знешнюю палітыку і гандаль народнага антыкрызіснага управлення, экс-супрацоўніка адміністрацыі прэзідэнта Анатоля Котова. Добрый дзень, спадар Анатолий. Добрый дзень. А вас яшчэ вы так не перадёргивая кожны раз пасля таго, як узгадываюць, што вы экс-супрацоўнік адміністрацыі? Не, зусім не перадёргвае. Ну, некаторыя там как бы кажуць, што вот гэта ўжо былое, мінулае, там не трэба гэта ўзгадываць. Ну, так ці інакш у біяграфіі гэта ёсць, гэта нельга выкрэсліць адтуль, таму я гэтага не адцураюся. І гэта выдатна ў тым сэнсе, што менавіта як да чалавека, ну хай сабе у мінулым, але ўсё ж таки з гэтай сістэмы мне вот менавіта ваша бачанне ўсёй гэтай сітуацыі, што сёння адбываецца, і цікава, каб вы патлумачылі, ну можа быць, як там могуць у глыбінях вось гэтай сістэмы бюрократычнай там ці адміністрацыйнай успрымаць усё тое, што адбываецца. Я перш за ўсё зараз кажу пра гэты падпісаныя не то 28 праграм, не то дэкрэт па развіцці там ці гэтых, як яно там называецца, гэтых праграм, але ўвогуле тое, што адбываецца с этой паглыбленняй інтэграцыі Беларусі і России. Я читаю асобных экспертаў, яны сцвярджаюць, ну калі так сумаваць іх меркаванне, яны кажуць, што ну што мы тут будзем зараз пасыпаць галаву попелам, не трэба тут звяртаць на гэта ўсё ўвагі, подписывали раней і нічога не адбылося, будуць зацягваць, будуць спускаць на тармазах, нічога не будзе, все будзе нормально. У той же час сёння у нас у эфіры быў военны эксперт Егор Лебедок, які сказаў, што я б не раіў так вось адмахивацца і казаць, што ўсё нормально, ўсё будзе ціха, спакойна. Мяне насцярожвае тое, як было гэта падпісана, у якасці каго ставілі подпісы Путін і Лукашенко, не ў якасці кіраўнікоў краін, а гэтак далей. Ну, маўляў, карацей кажучы, ён кажа, што гэта дрэнная прыкмета. Ваше меркаванне, вот як вы паставіліся? Маё меркаванне, што, так бы мовіць, праўда недзе пасярэдзіне. Насамрэч тое, што падпісанае, зацверджанае дэкрэтам, дакладней, саюзнай дзяржавы учора ў такім онлайн-фармаце было. Яго, насамрэч, яшчэ ніхто не бачыў. Гэтых 28 праграмаў яны дагэтуль нідзе не апублікаваныя, таму ўсё, што мы учора бачылі, гэта 2 аркушы паперы, на якім ёсць 3 подпісы. Прычым сцвярджаецца, што подпіс Владимира Путина, ён недзе на адвароце, так бы мовіць, ён падпісаў нейкі увогуле пусты аркуш паперы, ці то пасаромеўся паставіць свой подпіс побач з іншымі, ці то проста гэтага подпіса няма. Гэта нейкая вельмі дзіўная з пункту гледжання бюракраты працэдура візавання, калі 2 візы, там 2 прэм'ераў, яны на адным баку, там, дзе подпіс Лукашэнкі, а нібыта Путін з адвароту. Гэта вельмі цікавая рэч. Я б меркаваў, што хутчэй за ўсё подпісу Пуціна проста не паспелі атрымаць. І такім чынам падманулі нас, сказалі, што ён ёсць, але мы вам яго не пакажам, як і гэтыя 28 праграм. Ну, то бок, яно выглядае даволі дзіўна. 28 праграмаў таксама там побач з гэтым дэкрэтам нідзе не ляжалі. І насамрэч ніхто дагэтуль не ведае, што там у гэтых праграмах ёсць. Акрамя бадай жа 2, першая там у галіне сельскай гаспадаркі, якая была злітая яшчэ ў мінулым годзе, і напярэдадні саміту паявілася праграма у галіне транспарту, і там насамрэч няма нічога увогуле, адна вада, пра уніфікацыю заканадаўства, гарманізацыю, і гэта ўсё расцягнута яшчэ на некалькі год. І трэба разумець, што калі праз 20 з лішкам гадоў інтэграцыі
трэба яшчэ 3 гады уніфікаваць тэрміналогію, гэта значыцца, што гэта пераліванне з пустога ў парожняе. Але гэта тое, што вось тыя 2 праграмы, якія бачылі. Я трошки на палову згодна з Егором Лебедком, што, канешне, 20 з лішкам гадоў ідзе гэтая інтэграцыя, так мовіць, з 99-го года, калі была падпісана дамова аб саюзнай дзяржаве, і нічога ніколі не выконвалася, але зараз насамрэч трошкі іншыя варункі, і трэба ўсё ж такі падыходзіць да гэтага з большай перасцярогай. Потому што учора амаль у прамым эфіры не прызналі Крым, то бок гэта значыцца, што пэўнымі, вось, перш за ўсё, эканамічнымі рэчамі Расія цісне на Лукашэнку, і нібыта там у 2 тых праграмах з 28 нічога няма, але што ёсць у 26, і, па-першае, у тых, якія тычацца сумеснай нейкай палітыкі у мытных справах, у падаткавых справах, таму што вось там д'ябал у дэталях можа прыхавацца, і насамрэч вось там уніфікацыя, там пераход на нейкае расійскае праграмнае забеспячэнне, ён будзе фактычна азначаць такой паўзучы пераход пад кантролю, таму што хто кантралюе, так бы мовіць, абсталяванне, хто кантралюе праграмнае забеспячэнне, той кантралюе насамрэч увесь працэс. Спадар Анатоль, яшчэ можа быць такі чыста пратакольны момант. Вось вы супрацоўнік адміністрацыі, умоўна, і рыхтуецца сустрэча на вышэйшым узроўні 2 кіраўнікоў краінаў падпісаць нібыта важныя лёсавызначальныя дакументы, і маем такую сітуацыю, што сустрэчы няма, ладно, там ковідныя там абмежаванні, там ці яшчэ што-нибудь, але адзін едзе у Севастополь, другі тэрмінова праводзіць нейкія там пасяджэнне з типа канстытуцыйнай камісіі, і такі тэрміновы званок праз Zoom, дзеля якога там Путін, не хочучы, адрываецца ад святкавання, падходзіць. Вот гэта по пратаколу, вот як гэта ўспрымаецца чынавенствам? Шчыра кажучы, онлайн-саміты гэта ўжо не рэдкасць, таму што сапраўды мы жывем у ковідныя часы, але гэта упершыню саміт двухбаковы паміж Беларусю і Расіяй, які адбываўся онлайн. Тым больш у сітуацыі, калі яшчэ з месяц таму і раней абвяшчалася, што гэта будзе такая вельмі важная сустрэча двухбаковая, не онлайн, а офлайн, што гэта будзе святкаванне і вельмі ўрачыстае мерапрыемства, прысвечана акурат да Дня еднасці у Расіі. То бок, вось гэта такі пэўны знак, з кім Путін жадаў сустрэцца у рэчаіснасці. Ён сустракаўся і на мінулым тыдні, прымаў гасцей, і ўсё было нармалёва. А вось з Лукашэнкам вырашыў з пэўных прычын, заўсёды вельмі лёгка абгрунтаваць гэта гэтымі ковідамі і гэтак далей, але з пэўных прычын вырашыў узяць дыстанцыю, і, так бы мовіць, першыя званочкі яны пайшлі там 2 тыдні таму, калі было зноўку так папярэдні зліты графік Пуціна, што ён менавіта 4 лістапада будзе ў Севастополі. І гэта таксама вельмі знакавая рэч, таму што туды Лукашенко мог прыляцець. І гэта ўжо бы, з гэтага не ўдалося бы выкараскацца так, як ён учора віншаваў нейкі асобны народ крымчанаў са святам. Гэта ўжо азначала бы, што далей, так бы мовіць, на поўдзень, то бишь з Украінай адразу сапсаваныя адносіны, і з Еўропай таксама, якая не прызнае анексіі Крыму.
Добра, я задам пытанне по-іншаму. Вось часам дыпламаты, ну, яны размаўляюць на сваім дыпламатычнай мове, і вот яны могуць што-небудзь такое вот прыгожа сказаць, калі перавесці на звычайную мову, это азначае, што тебе паслалі на 3 літары. Ну, вось нешта... А ў гэтым выпадку это што было? Нешта такое і атрымалася. І, дарэчы, вы там задавалі пытанне пра подпіс, што ён падпісаўся не як кіраўнік дзяржавы, як там старшыня вышэйшага дзяржаўнага савету. Гэта абсалютна нармалёвая рэч, таму што дэкрэт менавіта ён гэтай фантомнай саюзнай дзяржавы, ён прадугледжвае менавіта такую сігнатуру. Там тое, што Лукашенко з'яўляецца ці не з'яўляецца прэзідэнтам, ніколі не дапісвалася. Але, ну, можна на гэта звяртаць увагу, але гэта, так мовіць, пратакол саюзнай дзяржавы, і тут няма чаму дзівіцца. Дзівіцца трэба таму, што вось 22 гады насуперак зноўку падпісаным у гэтым усім саюзным паперам старшыня вось гэтай рады найвышэйшай ён ні разу не мяняўся, а там ратацыя прадугледжаная. Дарэчы, учора адразу па гарачых слядах Святлана Ціхановская сказала, што гэта нелегітымныя дакументы і гэтак далей. Тут з такім язвительны выскачыў Ігор Тышкевіч, які сказаў, ну хай уже патлумачыць, што легітымнасць у дадзеным выпадку слова не тое, якое трэба ўжываць. Все ж таки, што ці можна казаць так пра гэтыя дакументы і якія яны ў вашым? Я разумею Ігора ў тым сэнсе, што дакумент не можа быць нелегітымным. Нелегітымным можа быць асоба, якая падпісвае дакумент. Ну, гэта калі вось трымацца проста там нейкіх дэфініцыяў, так? А тое, што дакумент не сапраўдны, які падпісаны нелегітымнай асобай, ну, вось з гэтым, так бы мовіць, пакідаючы ў баку спрэчкі аб чысціні тэрміналогіі, на мой погляд, пагаджаюцца ўсе. На мою думку, Святлана Ціхановская, яна менавіта хацела выказаць тую думку, што тое, што падпісаў учора Лукашенко, зрэшты, тое, што ён падпісвае там з лістапада мінулага году, яно не мае аніякай моцы, гэта проста папера, на якой заставіў свой подпіс спадар Александр Лукашенко. Чакайце, ён падпісваў гэта ніяк нелегітымны кіраўнік Беларусі. Ён падпісваў гэта як легітымны кіраўнік Дзяржсавета. А вось цікавая рэч. Хто з'яўляецца, так бы мовіць, удзельнікамі гэтага Дзяржсавету? Гэта 6 асобаў. І гэтай 6 асобаў павінны займаць 6 пэўных пасадаў. Гэта, так бы мовіць, старшыні прэм'ер-міністры, гэта старшыні парламентаў і гэта кіраўнікі дзяржаў. Калі Лукашенко не з'яўляецца кіраўніком Беларусі, то ён не можа ўваходзіць у склад вось гэтага вышэйшага савету, таму што ён уваходзіць туды не як спадар Александр Лукашенко, а як прэзідэнт Рэспублікі Беларусь. Калі ён нелегітымны прэзідэнт, ён нелегітымны старшыня саюзнай дзяржавы, вышэйшай рады саюзнай дзяржавы. Тым больш, што насамрэч ніколі таксама не прымяняўся прадугледжаны прынцып ратацыі. Таму можна сцвярджаць тое, што калі Лукашенко не з'яўляецца прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, ён не меў права падпісваць гэтыя дакументы і ўвогуле не з'яўляецца членам гэтай структуры. Дарэчы, гэта яшчэ працягнем думку. Я вярнуся да слова ў Лебедка пра тое, што гэты дэкрэт, нягледзячы на тое, што мы не ведаем зместу гэтых 26 з 28 саюзных праграм ці дарожных мап, яны, як называліся крыху яшчэ раней, але тым не менш, маўляў, адразу ад моманту падпісання там ўсё, яны павінны пачаць дзейнічаць. І кожны паўгады справаздачыцца пра зробленае. Так вось, наша чынавенства беларускае, гэты дэкрэт, наколькі я разумею, ўсё ж таки мае такі статус вышэйшы нават за нацыянальнае заканадаўства. Ці будзе зараз вот
супрацоўнікі адміністрацыі прэзідэнта, супрацоўнікі Саўміна выконваць гэтыя змест гэтых праграмаў? Так бы мовіць, ці з'яўляецца гэты дэкрэт вышэйшы за нацыянальнае заканадаўства? Адразу скажу, што не. У Расіі калі былі прынятыя папраўкі ў канстытуцыю, там змянілі допіс аб тым, што міжнародныя дагаворы з'яўляюцца вышэйшымі за нацыянальнае заканадаўства, а ў беларускай канстытуцыі у рэдакцыі ад 96 года такога не было ніколі. Там агульныя прынцыпы міжнароднага права вышэйшыя за беларускае заканадаўства. Таму насамрэч імплементацыя, выкананне вось гэтага справаздачнасць нейкай, яны будуць залежаць ад таго, як Александр Лукашенко ўжо ў другім капелюшы, як так мовіць той асобы, якой ён сабе уяўляе кіраўнік беларускай дзяржавы, калі ён вось дасць даручэнне, то гэта будзе ўсё выконвацца. Але калі не дасць, то вось нейкага непасрэднага ўздзеяння на беларускае чынавецтва яго няма, як насамрэч і астатнія міжнародныя дамовы, якія падпісваюцца беларускім рэжымам. Вы не выключаеце, што зараз пойдзе такое ўсё-таки спусканне, это ўсё на тармазах? Я лічу, што будзе спачатку нейкая вельмі бурная імітацыя дзейнасці, таму што галоўная мэта саміту учарашняга яна не дасягнута, грошай няма. Ёсць толькі зніжка на газ, вельмі сэнсоўная, але гэта не жывыя грошы. Гэта грошы, якія нельга пакласці ў кішэню. Гэта вельмі значная сума, якую не трэба выдаткаваць, але там беларускі рэжым не разумее вось тое, што ён часамі зарабляе, тое, што ён эканоміць. Трэба мець у руках нейкае намацальнае вось гэта фінансавае выражэнне. Грошай учора не далі. Таму, каб іх атрымаць, трэба будзе прадэманстраваць нейкую лаяльнасць падпісаным дакументам. То бок мы пабачым нейкія нарады, узгадненні, але гэта ўсё будзе залежаць толькі ад настрою Александра Лукашенко і ўсё. Чыноўнікі будуць займацца тым, што яны вельмі добра умеюць і любяць так бегаць з сур'ёзнымі тварамі па калідорах, з цэлымі тэчкамі дакументаў. 400 законаў трэба прыняць, 400 нарматыўных актаў на працягу 2 гадоў. Это 2, таму што 2021 год, які там таксама фігуруе як год, калі трэба нешта было рабіць, ён уже амаль скончыўся. Таму маем 2 гады, 2 месяцы да фінальнай справаздачы, і 400 нарматыўных правовых актаў гэта насамрэч хіба больш, чым Беларусю за гэты час магла б прыняць законаў з уласнай ініцыятывы. Таму гэта ўсё такая праца папяровая, і вось на гэтую мітусню з папернымі я насамрэч не звяртаў увагі. А вось тое, што хіба меў на ўвазе спадар Ягор, што вось больш небяспечная вайсковы складнік, вайсковы чыннік гэтага ўсяго, і гэтай там абноўленай і распрацаванай зрэшты бадай жа у яшчэ 2019 годзе новай ваеннай дактрыны саюзнай дзяржавы, таксама яе яшчэ не апублікавалі. І вось менавіта ў імплементацыі гэтага дакумента, як і ў імплементацыі фізычнай дакументаў пра падаткі і мытную службу, вось там можа хавацца тая самая небяспека, на якую можна там заплюшчыць вочы ў тым сэнсе, што зноўку паперы, шмат паперы, вось тут 24 ці 25 картаў бяспечныя, то бок і ўсе астатнія такія. Трэба пабачыць змест так ці інакш, і трэба вось менавіта звяртаць увагу на
тое, у які бок ідзе імплементацыя рэчаў, звязаных з кантролем фіскальным і з кантролем ваенным. Вось, дарэчы, нягледзячы на тое, што усе апаненты беларускага рэжыма сцвярджаюць, што дакументы гэтыя падпісаныя не маюць сілы, што падпісваў іх чалавек, які не мае на гэта ніякага права, што яны будуць адмененыя адразу пасля змены ўлады, але тым не менш, вось пойдзе нейкі працэс імплементацыі, вот як вы зараз сказалі. Калі тая змена адбудзецца, можа праз паўгода, можа праз год, можа праз 5. Ужо гэта імплементацыя не толькі прасунецца, але і ўжо укарэніцца, так бы мовіць, пачынаючы ад вайсковых баз і заканчваючы ўсіх гэтых вот эканамічных розных складнікаў. Так лёгка будзе это ўсё потым вернуць назад. Ну, ад вайсковых баз пазбавіцца цяжэй за ўсё, калі яны з'явяцца новыя. Таму насамрэч, што вы сказалі, яно мае месца быць. І гэта галоўная небяспека, таму што мы можам прызнаваць, што вось гэтыя дакументы не маюць ніякай сілы, ніякай моцы, але насамрэч, калі яны будуць зверху упіхнутыя, выкараскацца з гэтага будзе даволі цяжка. Напрыклад, тая самая імплементацыя, укаранення нейкага новага праграмнага забеспячэння, якое, мабыць, насамрэч лепш, чым тое, што ёсць зараз у Беларусі, больш сучаснае, але гэта таксама не самае сучаснае, што можна знайсці, так бы мовіць, на рынку. Яно зойме некалькі гадоў, і роўна столькі ж зойме, каб гэта змяніць на нешта іншае. Таму вось нейкія актыўныя дзеянні, якія набліжаюць да перамогі, яны павінны быць зараз усе прыняты. Калі проста сядзець 5 год і казаць, што гэта ўсё не мае ніякай сілы, што гэта ўсё нелегальна, што гэта ўсё несапраўднае, то, на жаль, у рэчаіснасці яно будзе вельмі сапраўдным. Яшчэ пытанне ўсё ж такі да вас, як чалавека з той сістэмы, які ведае людзей, і як яны думаюць, тыя ж людзі, якія і пагэтуль застаюцца ў той сістэме, што чыноўнікі гэтага не разумеюць, вот усяго таго, пра што мы зараз гаварылі. Ці ім гэта ўсё абыякава? Яны не дзяржаўнікі насамрэч ніякія, не незалежнікі, ну, в сэнсе незалежнасці Беларусі прыхільнікі, не ці для іх вот там яны так уяўляюць сабе, вот, там у России чалавек на такой же пасадзе, як у мяне, о, што атрымлівае, і пенсія, якая ў яго будзе, вот і ў мяне будзе такая ж. Ну, вось гэта насамрэч вельмі цяжкае пытанне. Чаму? Таму што калі адносіцца, калі падыходзіць да гэтых паперынаў, якія учора былі падпісаны як проста для паперынаў, да паперынаў ці паперынаў, якія маюць прасунуць нейкую эканамічную інтэграцыю, на якой Беларусь зноўку там можа нешта эканамічна выйграць, то, на маю думку, бальшыня чынавецтва насамрэч уяўляе, што яны робяць нейкую слушную справу, таму што гэта ж прынясе нейкі карысці. Вось тая самая зніжка на газ, гэта лепш, ніж 127 ці 128 долараў, гэта лепш, чым будзе плаціць Малдова тая самая. Так, гэта ж, які велізарны бонус мы прынеслі. Пра незалежнасць, нібыта палітычных картаў няма. Тое, што яны могуць з'явіцца ў любы момант, гэта вось мяне не датычыцца. Больш ускалыхнуў беларускае чынавецтва пытанне Крыму. Таму што вось гэта азначае вельмі сур'ёзны крок, які сапраўды пагражае беларускаму суверэнітэту, беларускай дзяржаве. Давайте, раз уже закранули, сапраўды это пытанне хацеў закрануць, словы Савіных. С одного боку конкретные про де юре и де факто, слово Лукашенко про ай-яй-яй-яй, не пригласили меня в Крым, а могли бы пригласить. Гэта фактычна сапраўды азначае, что да, Беларусь
на афіцыйным узроўні прызнала Крым расійскім ці не і да чаго это можа прывесці? Сёння адказ на гэтае пытанне мы атрымалі з вуснаў прэс-сакратара Пуціна Пяскова, які сказаў, што тое, што учора сказаў там Салаўёў Савіных, не мае ніякага значэння, бо знешнюю палітыку ў Беларусі мы ведаем вызначае, як і ў Расіі, кіраўнік дзяржавы, значыцца Лукашенко. Вось калі ён гэта скажа, ну, то мы да гэтага паставімся сур'ёзна. Учора вось гэтая формула, як там павіншаваць, не прызнаваючы да канца Крым, яна вось была вельмі вялікай праблемай для Лукашэнкі ўвесь час саміту. І таму я думаю, што менавіта Пуцін таксама невыпадкова выбраў месца, з якога ён будзе размаўляць онлайн з Лукашэнкам, каб стварыць гэтую некамфортную атмасферу, калі будзе вельмі цяжка выкараскацца з таго, каб не прызнаць Крым. Сёння падаецца у беларускіх дзяржаўных і каля дзяржаўных медыях вось гэтае пытанне, оно просто знікла. Так что вы думаете, Савіных это сказаў вот так вот сам по сабе без тут, ведаеце, ёсць могуць мецца дзве гіпотэзы. Па-першае, што ён сказаў гэта сам сабе, жадаючы, так бы мовіць, нейкім чынам інтэрпрэтаваць тое, што сказаў Лукашенко. І трэба зазначыць, што ён сказаў гэта ў этэры Салаўёў Лайф. Салаўёў Владзімір вельмі цяжкі суразмоўца, і ён можа, так бы мовіць, націснуць на размоўцу так, што той скажа нешта, што насамрэч і не хацеў сказаць. Такія казусы у беларускай знешняй палітыцы ўжо здараліся, но, так бы мовіць, калі гэта рабілася само з сябе. Неяк, калі Расія ўвяла візавы рэжым з Грузіяй, прэс-сакратар беларускага МЗС абвясціў, што Беларусь таксама ўводзіць візавы рэжым з Грузіяй, таму што ў нас сумесная палітыка. І пазней яго меў абвяргаць сам міністр замежных спраў, таму што Беларусі было невыгадна уводзіць гэты візавы рэжым. І гэта вось якраз прыклад таго, калі жадаючы зрабіць такі эфектны хайповы крок наперад, нейкі чыноўнік можа нешта сказаць сам сябе. Другая рэч, што ён мог атрымаць нейкі такі сігнал, што трэба даціснуць вось гэты гузік, які там прагучаў так, што можна трошки адыграць назад. Ну вось парламент нібыта нейкая незалежная там галіна ўлады, і можна сказаць больш, чым Лукашенко, але ўсе разумеюць, што парламент беларускі ён не самастойны, таму без нейкай згоды ён сказаць гэтага не мог. Так ці інакш, вынік гэтага адзін, і ён сёння быў агучаны Пясковым. Калі вы прызнаёце Крым, то няхай аб гэтым скажа сам Лукашенко, так вось наўпрост, без вось гэтых вось розных хістанняў. Вось тады мы зразумеем, што вы хацелі сказаць. А так гэта меркаванне спадара Савіных, і пабачым, дарэчы, што будзе са спадаром Савіных у найбліжшы час, ці скончыцца яго парламенцкая кар'ера. Ну так, вось і некаторыя пішуць, калі б сам па сабе сказаў, ужо б на акрэсце насядзеў. Гэта не абавязкова. Можна просто адсунуць чалавека ад той самай два варыянта: альбо сыдзе ў цень, альбо зойме месцам Макея. Так, але вось менавіта я лічу, што адказ вуснамі Пяскова, ён кажа аб тым, што хутчэй за ўсё зайдзе ў цень.
Дарэчы, ну яшчэ вось цікавяцца наши гледачы, што ў гэтай сітуацыі можа зрабіць апазіцыя, ці што будзе рабіць Ціхановская альбо Латушка, якія зараз інструменты засталіся, дамаўляцца з Пуціным і дзяліць Беларусь? Ведаеце, што мне вельмі цяжка казаць за Светлану Ціхановскую ці спадра Латушку, потому что я не представляю не той штаб, а не спадра Латушку, як дарацца незалежна працую. Што можна зрабіць? Ну, па-першае, і гэта таксама гучала не толькі ад мяне, але і ад расійскага эксперта Андрэя Суздальцева, які пры ўсім, так бы мовіць, сваёй імперскасці, ён да Лукашэнкі ставіцца таксама, як беларуская апазіцыя. Трэба ад яго пазбавіцца. Ну, яму ён перашкаджае як перашкода на шляху інтэграцыі, хаця інтэграцыі яна ўжо, так бы мовіць, не вельмі магчымая ні імя Лукашэнкі, ні імя якога-небудзь іншага прэзідэнта Рэспублікі Беларусі, дэмакратычна ці нейк іншым чынам абранага. Гэта ўнутраная абвестка. Гэта тое, што можа змяніць сітуацыю ўнутры Беларусі. На знешнім полі нібыта ўсё нармалёва. Тут, так бы мовіць, дыялог з Захадам ёсць. Там, з Еўропай, з Амерыкай, з іншымі краінамі дэмакратычныя сілы яго вядуць, яны прызнаны. З Расіяй вельмі цяжка, таму што ёсць, ну, напэўна, две перашкоды. Я не ведаю, якая з іх з'яўляецца большай перашкодай. Першае, ну, у Расіі вельмі лёгка уяўляць, вельмі комфортна уяўляць, што вось усе беларускія дэмакратычныя сілы, яны празаходнія, яны антырасійскія. Зразумець, што яны прабеларускія, вельмі цяжка. Таму што гэта, ну, руйнуе пэўны малюнак міра, у якім вельмі утульна і комфортна жыць расійскім уладам. Другое, гэта тое, што, на жаль, гэта разумеюць усе, няма, так бы мовіць, непасрэднага ўплыву дэмакратычных сілаў на сітуацыю ўнутраную ў Беларусі. Вось калі, як толькі гэты кантроль з'явіцца, мовіць, на піку таго, што у мінулым годзе было магчыма на піку маршу, былі асцярожныя кантакты, экспертныя, там, цікавіліся, ну, так бы мовіць, Расія вывучала. Калі гэты кантроль над сітуацыяй унутры Беларусі, ён аслаб, ну і цікавасць расійскага боку таксама аслабла. З другога боку, тое, што, так бы мовіць, я назіраю зараз, што гэтая цікавасць вельмі асцярожна вяртаецца, таму што Лукашенко таксама не кантралюе сітуацыю ў Беларусі. Сядзець на гэтых штыках вельмі, вельмі цяжка. І нейкія такія асцярожныя захады, яны пачаліся. І вось на тую самую канферэнцыю у Вене, якая там абвешчаная, пакуль што нехта з Расіі збіраецца. Не на, канешне, там нейкім палітычным узроўні, на ўзроўні экспертаў, але ёсць сігналы, што цікавасць ёсць. Гэта значыцца, што ёсць цікавасць да вывучэння сітуацыі па іншым баку, якая выходзіць за межы вось гэтага малюнка, што беларуская апазіцыя гэта нейкія ашаломы, якія вось там, не ведаю, рыдлёўкамі роў выкапаюць адразу на мяжы з Расіяй. На заканчэнне коротко, можа быць, раз узгадалі уже канферэнцыю ў Вене, уже стало зразумела, што беларускі рэжым не будзе сваіх нейкіх таких сур'ёзных прадстаўнікоў накіроўваць на гэта мерапрыемства. Калі і паедуць, то на ўзроўні экспертаў, і то я б не ведаю, ці сеў бы побач з такімі экспертамі кшталту там Воскресенскага ці Шпаковскага.
ну калі верыць не зыгару, які там іх уже туды адпраўляе. Россия таксама на ўзроўні экспертаў, і ў такім сэнсе ўжо выказваюцца меркаванні, што ну а ці ёсць вялікі сэнс у гэтай канферэнцыі. Ну прынамсі сэнс можа і ёсць яшчэ раз актуалізаваць пытанне беларускае на гэтым узроўні, але ці варта спадзявацца, што гэта, ну як там сказаў Франак, што нейкія крокі для пачатку дыялогу. Крокі для пачатку дыялогу насамрэч так не робіцца. Я не супраць канферэнцыі як мерапрыемства, але трэба мець на ўвазе, што такі мерапрыемствы ладзяцца ў пэўным фармаце. Гэта альбо нейкая экспертная дыскусія, альбо дыскусія на палітычным узроўні. І калі зараз ужо амаль відавочна, што беларускі бок, так мовіць, які запрасілі туды, гэта трэба вітаць, што яго запрасілі, там Макея запрашалі, напрыклад. Тое, што ён вось так паставіўся гідка да гэтага мерапрыемства, трэба яшчэ раз узважыць, ці не варта змяніць праграму так, каб не было таго, каб лідары апазіцыі ці нейкія еўрапейскія лідары селі вось з тымі, каго назвалі, але хутчэй за ўсё вось менавіта гэтыя не паедуць, так мовіць, больш незалежныя, калі это можна так назваць. Вось нейкі фармат трэба апрацаваць з улікам той інфармацыі аб удзельніках ад розных бакоў, якая будзе, так, каб на гэтым больш зыскаць, чым страціць. Зразумела, дзякуй вялікі. Так што, рана яшчэ ставіць крыж на Беларусі як на суверэнным дзяржаве? Нельга ўвогуле так размаўляць, што крыж ставіць. Трэба абараняць суверэнітэт. Што і будзем працягваць рабіць, хто як можа і ўмее, кожны на сваім месцы. Дзякуй вялікі. Анатоль Котаў, прадстаўнік НАУ і былы супрацоўнік адміністрацыі прэзідэнта Зміцер Лукашук былі з вами в эфіры. Слухайце і глядзіце нас. Плануецца яшчэ адзін вельмі цікавы эфір неўзабаве.